Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, як звычайна мы абмяркоўваем падзею Беларусі і за яе межамі, і абмяркоўваць сёння ўсё гэта і не толькі гэта мы будзем з першым дарадцам Святланы Ціхановскай, Франакам Вячоркам. Добрый день, Франак. Добрый день. Давайте вы нечакана так паламалі мне ўвесь сцэнар запланаваны мной вот нашай размовы, тому что буквально за гадзіну до нашага эфира, можа нават трошку меней, выставілі у сябе допіс у Фейсбуку про тое, что вось выставляете свой гадзіннік на аукцыён. Гадзіннік, як там написала наша Ніва, скандальны гадзіннік выставілі на аукцыён. І з гэтага давайте, можа быть, і пачнем. Франак, але ўсё ж таки, наколькі я памятаю, шла размова, што гэты гадзіннік быў перададзены Байсолу, каб яны арганізавалі аукцыён і грошы, атрыманыя з гэтага аукцыёна, пусцілі на пэўныя патрэбы. Чаму вымушаныя самі ладзіць гэты аукцыён і дзе быў гадзіннік увесь гэты час? Гэта было яшчэ год таму назад. Марафон меўся адбыцца 26 кастрычніка, займалася гэтым Ольга Гарбунова, Наста Базара, і тады была ідэя правесці дабрачынны аукцыён. І тады пачалі збіраць лоты у офісе, у кабінеце, і тады я заявіў, што дам гэты гадзіннік, і я яго перадаў. Яно ўсё разам ляжала, чакала часу. Марафон не адбыўся з розных прычынаў, аукцыён таксама не адбыўся. Мы думалі, што сёлета атрымаецца правесці гэты аукцыён у рамках марафону. Нам не ўсё адно, ці ў рамках нейкага іншага мерапрыемства. Но гэта не адбылося. Але паколькі я ўжо адчуваю ціск, вялікі ціск з боку грамадства, што трэба нешта рабіць, я ўжо не стаў чакаць і просто зрабіў гэта ў Фейсбуку і прапановую людзям ахвяраваць грошы. То бок гэта не аукцыён, а просто падарунак тым, хто ахвяруе на добрую беларускую справу. Прыярытэт — гэта палітычныя вязні, былыя, цяперашнія, іх сем'і, гэта добраахвотнікі, якія ваююць за Украіну, гэта ветэраны, якія ўжо скончылі вайну. Тыя, хто бліжэйшыя 4 дні да дня волі ахвяруюць, прапануюць ахвяраваць найбольш, тым я перашлю па пошце ці аддам асабіста гэты гадзіннік, і я думаю, што это він-він сітуацыя. Вось давайте удакладнім гэтую таксама момант, хоць вы яго зараз і агучылі, таму што я ўжо ў каментарах бачыў такія фразы, што вось зусім бедны гаротны стаў Вячорка, нема за што жыць, адключылі ад падтрымкі USAID, і таму вось прадае гадзіннік, каб былі грошы на жыццё. Все-таки гэта не тыя грошы, якія не тое, што Франак збіраецца вось сабе на жыццё здабыць, але нават не ідзе размова, каб пэўныя грошы перадалі, умоўна кажучы, там табе ў рукі ці на картку, а ты ўжо потым перакідаваў на нейкія дабрачынныя там акцыі, мерапрыемствы. Так, дастаткова зрабіць перавод на любы збор, на Байсоле, на палку Каліноўскага, там Дэнтбай, усе, хто збіраюць. І калі вы пацвярджаеце, што вы гэта перавялі, гэтыя грошы, тады я пераслаю гэтаму чалавеку гадзіннік, і ананімна ці публічна, як захоча гэты чалавек, хто вырашыцца, ён будзе ўласнікам гэтага гадзінніка. І таму што мне то гэты гадзіннік ён асабліва не патрэбны, таму што праз яго адныя складанасці і праблемы, але я думаю, што сродкі, якія можна будзе сабраць гэтым зборам, яны дапамогуць іншым людзям. Ну так, бач, колькі кажуць пра кішэнныя СМІ Франака Вячоркі, а аказваецца, праблемы яму дадала наша Ніва, ці хто это, Белсат, калі першы звярнуў увагу на гэты гадзіннік. Не, гэта журналісты робяць сваю справу, і я разумею, што цікавая гісторыя, там жа не толькі пра мяне было, там было і пра іншых, як апранаюцца. То бок, для мяне сапраўды гэта не характэрна, такія рэчы, але паколькі гэта прыцягвае ўвагу, гэта важна людзям, то я думаю, інтарэс быў справядлівы з боку медыяў. Таму просто зараз ужо сапраўды ўжо год прайшоў, і ўжо просто няма куды цягнуць, і таму я вырашыў ўжо просто праз сацыяльныя сеткі гэты гадзіннік разыграць. Я не правяраў сам, але ўжо напісалі, што першую стаўку зрабіў Стрыжак. Дагаварнячок? Я яшчэ не глядзеў каментары, але бачу, што яны сыплюцца. Там ужо нехта прапанаваў 800 евро. Стрыжак, я думаю, зрабіў просто для разагрэву аукцыёну, але я спадзяюся, што з'явяцца іншыя людзі і большыя стаўкі. Чым больш мы збярэм на палітвязня добраахвотнікаў, тым лепш.
Добра, справа, конечно, гэта вельмі добрая, але тэма такая не самая важная і актуальная, хаця з іншага боку, вось колькі чакалі, колькі размоваў было про тое, што і не один раз у нас в эфіры, калі быў, то задавалі пытанні, што там з гадзіннікам, і я з таким подколкай прасіў, каб покажы, Франак, руку сваю, што там у цябе. Таму ўсё ж таки тэма важная, але давай да больш важных. Таксама паступова з апошніх тэмаў гэта прапагандысцкі фільм, які быў, як пішуць, падманам зроблены і запісаныя інтэрв'ю з беларусамі, якія апынуліся ў вымушанай эміграцыі. Там ізноўку не абышлося без офіса. Сцвярджаецца вельмі так пераканаўча, што нібыта менавіта офіс быў першапачаткова датычны да самога ідэі стварэння гэтага фільма, а потым ужо нейкім чынам гэтыя матэрыялы былі злітыя, скрадзеныя ці яшчэ што. Так што давай з самага пачатку. Ці сапраўды меў офіс на нейкім этапе дачынення да запісу гэтых інтэрв'ю? Абсалютна ніякае дачынення. Гэта ГБшная правакацыя. Ніякай перапіскі, ніякіх здымак мы не праводзілі. Лукашэнкаўскія прапагандысты скарысталіся няшчасцем беларусаў. Ясна, што увайшлі ў давер, прыкінуліся неіснуючымі там людзьмі ці арганізацыямі і гэта запісалі. Трэба разумець, што ГБ і лукашэнкаўскі рэжым яны пічкаюць вот этой дэзінфармацыяй незалежныя медыі пад выглядам нейкіх там зліваў і інсайтаў, каб пасеяць недавер, каб раскалоць, каб пасварыць. І, на жаль, многія на гэта купляюцца. І грамадскія арганізацыі, і медыі, і палітычныя структуры, і простыя людзі купляюцца, вераць, многія не пераправяраюць інфармацыю, многія ўспрымаюць тое, што ім там дасылаюць ананімы ўсур'ёз. Просто для нас гэта сігнал, што трэба быць уважлівымі, трэба усім, хто працуюць у дэмакратычнай супольнасці, хто рэпрэсаваны, правяраць, хто ім піша, што ім замаўляе. Ёсць інструменты для верыфікацыі, але, на жаль, не ўсе пра гэта ведаюць, не ўсе гэтым валодаюць. У сённяшняй сітуацыі будзеце нейкім чынам, я не ведаю, каментаваць, не то што каментаваць, а праводзіць расследаванне, спрабаваць знайсці, хто за гэтым стаіць, ці тут зразумела, што гэта там таварыш маёр з Мінска, і тут асабліва нічога з гэтым не зробіш? Мне здаецца, тут усё адназначна і зразумела. Замова ад лукашэнкаўскай прапаганды ці непасрэдна ад КГБ увайсці ў давер да людзей, якія страцілі дом, якіх вымушана выкінулі з Беларусі, запісаць з імі сюжэт, а потым яшчэ зрабіць такую інфармацыйную кампанію, каб здыскрэдытаваць дэмакратычныя структуры і незалежныя медыі, якія гэту інфармацыю падхопяць. Тут няма што расследаваць. Мне здаецца, тут абсалютна відавочна. Гэты падман, гэты фейк, пранк, ён, на жаль, спрацаваў, але трэба зрабіць проста высновы, і каб больш такіх сітуацыяў не было. І зноў жа заклікаю ўсіх пераправяраць, хто вам піша, хто да вас звяртаецца, бо гэта не адзіны выпадак, калі людзей падманваюць. Рэжым карыстаецца інструментамі інтэрнэту, сацыяльнымі сеткамі, уваходзіць у давер. У першую чаргу, каб нас аслабіць, каб дэмакратычныя сілы раскалоць, пасеяць недавер. Так вось гэтаму верыць нельга. Тым не менш, учора ўжо і нашыя таксама журналісты правялі такое сваё міні-расследаванне, знайшлі доказы таго, што гэтыя ўсе і перапіскі, гэтыя скрыншоты, што яны былі сфабрыкаваныя, што яны фальшывыя. Мы гэта ўсё выдалі, але працягвае з таго боку, нібыта ад той медыагрупы з'яўляецца інфармацыя, дзе з'яўляюцца новыя тлумачэнні. Да вот тут гэтыя там птушачкі на гэтых скрыншотах стаяць так, таму што вот рабілася яно вот так. То есть вот я да чаго? Чаму яны працягваюць, на твой погляд, вось гэтую тэму пракручваць, раскручваць і зараз падкідваць нейкія там апраўданні, новыя варыянты? Здавалася б, ужо падманулі, ужо зрабілі свой фільм, ужо зладзілі там гэтыя прэзентацыі. Усё, навошта зараз працягваць спробу падмана?
Ну, лукашэнкаўскія спецслужбы яны бачаць, якія тэмы рэзануюць. Яны бачаць, што там гадзіннік Франака год назад зрэзанаваў, зачапіў, яны пачынаюць гэта падліваць бензіну. Яны бачаць, што пагоня, сітуацыя беларусаў у Літве, яна таксама вельмі гарачая, асабліва для літоўскай аўдыторыі, і яны падліваюць пастаянна бензіну, пішуць дэпутатам літоўскім, што ціханаўская агентура, што там нацыяналісты, літвіністы ў беларускіх дэмакратычных сілах хочуць там забраць Вільню. Яны бачаць, што гэта чапляе, пачынаюць рабіць графіці на вуліцах Вільні, Вільня наша, замаўляюць там праз гэты даркнет літоўцам, каб тыя напісалі, накалякалі этой фарбай на сценах у горадзе. Яны бачаць, што нешта у медыяпрасторы жыве, альбо, напрыклад, што там Ватыкан пішуць лісты, у Нямецчыну, што там раскол, раздрай, усе ў дэмакратычных сілах пасвараныя, і мы прыязджаем, і нам расказваюць нейкія небыліцы, адкуль вы атрымалі, а нам даслалі ананімнае пісьмо ад дэмакратычных сіл Беларусі. Невядома хто. Яны часам фальшывяць адрасы там Ціханаўская, мяняюць одну літару, і ад імя Ціханаўская рассылаюць лісты там па міжнародных партнёрах. Там працуюць 1000 людзей у КГБ, плюс вся эта прапагандысцкая машына супраць нас, супраць дэмакратычных структураў. Альбо вось гэтая тэма з грашыма еўрапейскімі, што там 150 мільёнаў, якія там укралі Латушка, Ціханаўская, уся кампанія. Яны бачаць, што гэта чапляецца ў медыях, гэта абмяркоўваюць і спрабуюць гэтую тэму максімальна падаграваць, хаця яна не мае пад сабою падставу. Але сама дыскусія, яна працуе на іх, таму што яна сее недавер сярод людзей. Ты мне ж сапраўды цікавы момант, я ж кажу, ну ладно, зрабілі фільм, ну падманулі людзей, запусцілі гэтую сваю па БТ, як это яны ўжо рабілі там з турам, там з усімі астатнімі, але ў дадзеным выпадку, як прыходзіць інфармацыя, яны зладзілі там цэлую прэзентацыю з паказамі, з там сустрэча здымачнай групы з гледачамі і гэтак далей. Вот што яны хочуць гэтым даказаць, вот на твой погляд? Я не ведаю, ці гэта мае такі эфект. Мне все-таки здаецца, што гэта асноўная задача гэтага фільму было менавіта стварыць вось гэтую дыскусію і недавер і расчараванне сярод дэмакратычнай супольнасці і тых, хто ўнутры краіны, і тых, хто Беларусь, каб не давяралі, не пісалі, не адказвалі на запыты. Гэтыя прэзентацыі, я не думаю, што не цікава. Ніякай мастацкай вартасці гэты фільм сябе не ўяўляе. Ніякія квіткі там у кіно хадзіць ніхто набываць не будзе. Ну, паколькі прапаганда нізкаякасная, рабіць яны сваю справу не ўмеюць, то нават вот такія рэчы яны спрабуюць прадаваць як вялікае сваё нейкае дасягненне. Добра, давай таксама да іншых справаў. І ведаеш, я чамусьці зараз разважаў пра эфірны дзень, графік на 25 сакавіка, і прыгадалася такое знакавая дата, знакавае святкаванне 100годдзя БНР 25 сакавіка 18 года, і што вось менавіта ты быў сярод тых людзей, якія і арганізавалі ўсё гэтае свята тады каля опернага тэатра. Як ты лічыш, вось твоё бачанне, гэта традыцыя не ў той, конечно, ступені, не каля оперна, але працягваецца? Чаму важна беларусам гэтую дату ўсё ж таки адзначаць? І ну давай вот так вот пакуль па чарзе. Ну, сам дзень 25 сакавіка гэта сімвал такой нязломнасці беларусаў, потому что кожны год, незалежна ад таго, якая была сітуацыя, людзі выходзілі на вуліцы. І у 2018 годзе на 100годдзя удалося зрабіць гэта у новым фармаце. Рэжым таксама, магчыма, не бачыў рызыкі тады вялікай і дазволіў зрабіць каля опернага тэатру гэты канцэрт, які насамрэч у вялікай ступені быў такім пралогам да падзеяў 2020 года. Потому что это было сапраўды такое абуджэнне, адраджэнне, людзі адчулі сілу, мы сабраліся ў цэнтры горада Менску. Потым быў 19 год, таксама былі канцэрты ў горадні. Потым ковід, на жаль, пачаўся, так бы, напэўна, і сітуацыя там, дзень волі, ён все разрастаўся. Цяпер мы не можам адзначаць у Беларусі.
але мы можем азначаць там, дзе беларусы жывуць. І ад таго, як беларуская дыяспара, беларуская супольнасць у выгнанні зараз азначыць, я думаю, што будуць і будзе залежаць наступныя падзеі. Таму што гэта ж дэманстрацыя таго, што мы не здаліся, мы не скарыліся, што мы працягваем барацьбу і для тых, хто ўнутры краіны застаецца, не можа цяпер выходзіць на вуліцы, але і для міжнароднай супольнасці, якая зараз глядзіць і ацэньвае, так ёсць у Беларусі яшчэ шанец на перамены ці не. Таму для нас 25 сакавіка это магчымасць паказаць, што не, мы не здаліся, мы не скарыліся, і Беларусь, яна мае шанец і змагаецца, жыве, грукаецца, выкарыстоўвае ўсю магчымасць, хоць не ўнутры краіны, а звонку. Але я, вядома, з настальгіяй узгадваю менавіта той дзень у 18 годзе на каля опернага і той канцэрт, і там і Белавуз, Пальчыс, Матолька, многія іншыя беларускія музыкі, дзеячы былі задзейнічаны. Это быў вось такі момант абуджэння, натхнення, можа быць, такой перазагрузкі для беларускага грамадства. І другі момант, які быў ужо ў 19 годзе, гэта перапахаванне Кастуся Каліноўскага. Вот для мяне вот это две даты, два моманты былі вельмі важныя сімвалічна. І магчыма, яны сапраўды зрабілі, паплывалі на тым ліку на падзеі, на вось гэты ўздым 20-го году. Калі казаць пра святкаванне у гэтым годзе сёлета, то я хацеў бы звярнуцца да ўсіх гледачоў, слухачоў. Па-першае, у сацыяльных сетках і офіса Святланы Ціхановскай і пераходнага кабінета ужо ёсць такая мапа, дзе пазначаныя тыя месцы, тыя гарады, тыя краіны, у якіх будзе праводзіцца такое святкаванне Дня волі. Паколькі выпадае 25 сакавіка на працоўны дзень, то безумоўна аўторак, то безумоўна святкаванне расцягваецца, пачынаецца з 23-го, вось да прыкладу у Варшаве будзе 23 сакавіка, а потым будуць і 25-го, і 27-го, і 28-го, дзе як толькі магчыма. Таму звяртаемся да тых, каго ў гэтай мапе няма, але хто будзе ладзіць сваё таксама нейкае мерапрыемства, калі ласка, можна пісаць і вас дададуць таксама, каб было бачна, дзе і што. Франак, а як ты лічыш? Нездарма ж, я так думаю, следчы камітэт учора заявіў пра тое, што вось там 400 крымінальных справаў супраць удзельнікаў масавых акцый, якія ладзіліся за мяжой, ужо заведзеная. Гэта такі вот сродак застрашыць, паспрабаваць застрашыць людзей. І ці спрацуе? Яно працуе, тому што у многіх засталіся сваякі ўнутры Беларусі, і людзі баяцца за іх у першую чаргу. Многія не ходзяць на публічныя акцыі, не хочуць трапляць у аб'ектывы камераў. Мы бачылі ў Варшаве, напрыклад, калі адбываўся марш 26 студзеня, што частка ішла ў асноўнай калёне разам з вялікім сцягам, і яшчэ столькі ж ішло паралельнымі сцежкамі, паралельна, але каб не трапіць на здымкі і каб не свяціцца у 2 разы больш, магчыма, нават. Менавіта і паралельнымі вуліцамі, і вось гэтымі калідорчыкамі. Мы бачым таксама па акцыях дыяспары, калі прыязджаем са Святланай Ціхановскай, што зараз 60% удзельнікаў гэтых сустрэч, бо прыходзіць 100 чалавек на сустрэчу, і толькі 20-30 пагаджаюцца на фотаздымкі, і нейкае супольнае, астатнія адмаўляюцца ад фотаздымкаў. Ішлі недавно таксама у Стакгольме жанчыны, там 2-3 жанчыны ішлі, беларускі, пазналі Ціхановскую і кажуць, што мы там удзельнічалі, вельмі актыўныя былі ва ўсіх пратэстах, потым выехалі, і Ціхановская пытаецца: так, а вы удзельнічаеце? Вось зараз будзе акцыя «Салідарнасць». Кажу: не, мы перасталі хадзіць, таму што нашых сваякоў да іх прыйшлі і напалохалі. Потым у Швецыі затрымалі жанчыну, якая зараз сядзіць у Беларусі, затрымалі актывістку дыяспары Галіну Краснянскую, якая удзельнічала ў акцыях «Салідарнасці», пасадзілі ў Беларусі, калі яна вярнулася, за тое, што яна удзельнічала ў акцыі «Салідарнасці» на тэрыторыі Швецыі. І гэта ўсё ўплывае, у тым ліку на актыўнасць, на ўдзел. Многія ўжо ідуць ва-банк і удзельнічаюць ва ўсіх акцыях, смелыя найбольш, але для бальшыні ўсё роўна рызыкі ёсць. Але мы заклікаем людзей проста падумаць пра сваю бяспеку, можна апрануць маску,
калі ідзеш на марш, каб нельга было ідэнтыфікаваць па фотаздымках. Заўжды на ўсіх акцыях, мерапрыемствах, сустрэчах, там аўтапрабегах ёсць магчымасць не свяціцца, каб не трапіць у фотакамеры, але ўсё роўна варта прыходзіць, варта далучацца, просто прымаць нейкія захады бяспекі. І бо калі мы просто перастанем удзельнічаць, перастанем паказваць сваю волю і хадзіць на гэтыя акцыі, то значыць, што рэжым перамог і ягоныя інструменты застрашэння яны працуюць. Ну, перамог не перамог, але тым не менш назіраюцца працэсы, якія нібыта спрыяюць гэтаму, калі не перагортванню старонкі, то наладжванню нейкіх кантактаў паміж захадам і рэжымам, паміж Мінскам. Я зараз маю на ўвазе вось гэтыя нібыта кантакты, якія ёсць у ЗША. Вось на прыкладзе візіта Крыса Сміта, прадстаўніка Дзярждэпа у Мінск, па выніку якога ён вывез 3 палітвязняў. Але тым не менш, што сёння назіраецца, што вядома, ці працягваецца гэты працэс, ці ёсць нейкія перамовы паміж Вашынгтонам і Мінскам, і ці нейкім чынам, ну, далучаныя, не далучаны, ну, ці прынамсі ёсць нейкая там інфармацыя у офіса пра тое, на якім этапе, як адбываюцца, можа, кансультацыі нейкія адбываюцца. Ну, мы на пастаяннай сувязі з Крісам Смітам, і ён пасля таго, як вярнуўся з Менску, ён сустракаўся з Ціханаўскай, мы абмяркоўваем гэтую сітуацыю. Размовы пра вызваленне палітвязняў яны не спыняліся. Нам здавалася, што пачатку гэтага году з'явілася вакно магчымасцяў, потому что рэжым паказаў большую волю, спрабуючы прадэманстраваць новай адміністрацыі ЗША як бы такую гатоўнасць, добразычлівасць, пайсці на нейкія саступкі. І нам здавалася, што працэс зрушыўся з месца, і што Менск гатовы разглядаць варыянты вызвалення палітвязняў узамен на нешта пасля, але мы бачым, што гэта пакуль затармазілася, рэжым даў заднюю. Пакуль мы не бачым змяншэння рэпрэсіяў. Ад моманту візіту ў Менск да сёння рэпрэсіі толькі павялічыліся, калі параўнаць з тым жа перыядам да студзеня 25-го году. І мы фіксуем зараз кожны тыдзень рэпрэсіі, суды, арышты, і, на жаль, там пазітыўнай дынамікі няма. А гэта была адна з умоваў. Менавіта спынення рэпрэсіяў, спынення судовага канвееру, спынення тых справаў, якія былі адкрытыя цяпер, і вызваленне палітвязняў. Адразу ўсіх ці нейкімі часткамі. Ну, але паглядзім. Наступным тыдні будзе зноў камунікацыя, званок, і калі будзе больш інфармацыі, якой можна дзяліцца ў пабліку, канешне, мы будзем ёй дзяліцца. Але зноў жа праблема не з боку таго, што мы не вядзем працу, ці нашыя заходнія партнёры вядуць, стараюцца, размаўляюць, прыкладаюць усе намаганні. З Менскам вельмі складана размаўляць. І у нас ёсць версія, што Менск спадзяецца зняць санкцыі з Беларусі, не вызваляючы нікога. Яны бачаць, што зараз ідзе дыялог з Расіяй наконт вайны ва ўкраіне, што мяняецца санкцыйная палітыка Вашынгтона у цэлым у дачынні да Расіі. І ў Менска ёсць спадзяванне, што яны проста пад шумок яны даб'юцца зняцця санкцыяў, нікога не вызваліўшы і не спыніўшы рэпрэсіяў. І гэта найгоршы сцэнарый, якога нельга дапусціць. А якім чынам яго можна не дапусціць? Ну, увогуле, как бы, і можа быць не дапусціць менавіта праз пашырэнне, ну, нейкага там дыялогу з Мінскам. Ну, я маю на ўвазе заклікаў захаду, ну, калі з вашага боку казаць, чтоб дэмсілы заклікалі захад да больш актыўнай перамоўнай пазіцыі з Мінскам і праз гэта вызваляць. Я думаю, што трэба рабіць праз павелічэнне ціску. Таму што зараз няма дастаткова ціску, каб змусіць рэжым на нейкія істотныя саступкі. Гандаль працягваецца, лазейкі застаюцца, мы не паспяваем гэтыя лазейкі ў санкцыйным рэжыме закрываць своечасова, вялікая частка тавараў перанакіраваная праз Расію, банкі зарабляюць на аперацыях, звязаных з вайной, і зноў жа з перапродажам дэталяў для вайсковага ўзбраення. Таму, калі мы хочам, каб сапраўды былі вызвалены палітвязні, там спыніліся рэпрэсіі, трэба зрабіць так, каб санкцыйныя інструменты былі максімальна эфектыўныя і моцныя. Наконт дыялогу
каналаў хапае, сувязі хапае, гэтыя размовы нон-стоп. І мы ж размаўляем з дыпламатамі, і это і па лініі нешта Ватыкану ідзе, і па лініі офісу ААН у Менску ідзе, і па лініі ЗША, і па лініі Польшча мінулы год спрабавала ўвесь год весці гэтыя размовы. Праблема не ў адсутнасці каналаў і камунікацыі, праблема ў Менску, які просто трымае, не ведаю, жалезнай хваткай няшчасных людзей у турмах. Я не ведаю навошта Лукашенку 1300 чалавек, калі б там гэта была помста, ну можна зразумець, так, помсціць Марыі Калеснікавай, Сергею Ціхановскаму, але вось бальшыня 90%, якія зараз знаходзяцца ў турмах, яны не заслугоўваюць гэтага, яны нічого не зрабілі, многія просто выпадкова трапілі под канвеер лукашэнкаўскіх рэпрэсіяў. І чаму Лукашенко не можа іх вызваліць, это не разумеем не мы, і гэта не разумеюць заходнія партнёры. Вось это просто нейкі бзік лукашэнкаўскі, што вось это мае палітвязні, это моя маёмасць, я іх буду мучыць да смерці. Франак, былі сказана фраза трэба ўзмацняць ціск, а ёсць магчымасці, то есть мы зараз не кранаем нават працуе ён ці не працуе насамрэч гэты ціск, хаця таксама гэта аргумент, які кажа, што вот за 4,5 гады мы пераканаліся, што ціск не спрацоўвае, асабліва з улікам таго, што вот ёсць Москва за плячыма, якая можа эканамічнае плячо падставіць, але магчымасці для ўзмацнення ціску яны ёсць? Найлепш за ўсё было бы ўзмацняць ціск на Расію і вось закрываць менавіта тыя лазейкі, якія адкрыліся для лукашэнкаўскага рэжыму праз Расію, каб яны не маглі перапрадаваць тавары, не маглі зарабляць на вайне, тому што зараз яны перапрадаюць многія тавары праз Беларусь у Расію, тому што на Расію уведзеныя адныя санкцыі, беларускія санкцыі на іншыя катэгорыі тавараў, і гэта дазваляе Лукашэнку і Пуціну у прынцыпе зарабляць, працягваць зарабляць, у тым ліку заходнімі краінамі, часам праз нейкія фірмы-пракладкі. І калі б санкцыі былі моцныя на Расію, каб яны ўзмацняліся, это таксама было па лукашэнкаўскім рэжыме. А калі казаць пра канкрэтна лукашэнкаўскі рэжым, то тут інструмент другасных санкцыяў. Это вось менавіта тыя арганізацыі, кампаніі, там Аб'яднаныя Арабскія Эміраты, Кітай, Індыя, якія спрыяюць, якія працягваюць гандаль з лукашэнкаўскім рэжымам і не нясуць за гэта ніякай адказнасці. Калі б другасныя санкцыі былі ўведзеныя ці еўрапейскім звязам, у якога няма такіх інструментаў, ці ўзмоцненыя з боку Злучаных Штатаў Амерыкі, это таксама абрубіла многія з гэтых лазеек. Я не лічу, што той ціск, які ёсць цяпер, што ён дастатковы. І тыя, хто кажуць, што вось ціск не працуе, потому што няма ціску, што апошнія гады у цэлым вось гэтая палітыка была дыялогу, уцягвання, можа Лукашенко адумаецца, яна была і з боку Польшчы, з боку Украіны, это спроба, давайте мы паговорым, паспрабуем выцягнуць пачобута, паспрабуем паговорыць з Лукашэнкам, каб там беларуская армія не ўваходзіла. Вось гэтыя спробы яны не працуюць, тому што это ўжо 2-3 гады гэта працягваецца. І тут трэба прыходзіць з моцнымі, як кажа прэзідэнт Трамп, з моцнымі картамі. А моцныя карты – это моцныя санкцыйныя інструменты. Калі ты кажаш Лукашенко, калі за 3 месяцы не вызваляюцца гэтыя 1000 чалавек з турмаў, то тады адбываецца, напрыклад, гандлёвая блякада. Это моцная карта, з якой калісьці Дэвід Крэмер прыязджаў у Менск, тады вызваліў Казуліна і іншых палітвязняў. Вось спадзявацца на тое, што Лукашенко добраахвотна зараз за нейкія тэлефонныя званкі ці сустрэчу пачне вызваляць масава людзей, я б не стаў. Ён вызваліў амерыканскіх двух грамадзянаў, там Анастасію і потым гэтага мужчыну, але, напрыклад, ён нават не пагадзіўся вызваліць, адмовіўся вызваляць там Зянковіча, амерыканскага грамадзяніна, і Лосіка, які звязаны быў з Радыё Свабода, хаця гэта было патрабаванне Вашынгтона досыць настойлівае. Калі нават на такія, здаецца, лёгкія саступкі, жэсты добрай волі ён не гатовы, то што ўжо казаць пра вызваленне ўсіх палітвязняў? Ну, тут можа быць такое, што вот ён зрабіў такі жэст, чакалі нейкага жэста ў адказ, не дачакаліся, каб працягваць нейкія працэсы, ну і таму іх застопарылі. Можа, такая логіка? Не, я думаю, што у яго логіка гэта прывесці Беларусь да сітуацыі такой азербайджанізацыі альбо туркменізацыі.
калі ёсць рэпрэсіі, калі ёсць палітычныя вязні, але просто гэтае пытанне не ставіцца. Просто гэтае пытанне перад ім не падымаюць. І ён спрабуе зараз вось у этой новай геапалітычнай рэальнасці атрымаць максімальныя саступкі, не робячы нічога ў адказ. Просто пакуль што з ягонага боку няма ніякай дэманстрацыі гатоўнасці. Ён нават вот у выпадку з вярхоўным камісарам па правах чалавека, з якім таксама ўжо працуем, і ён шчыра гаворыць, што я не бачу, он кажа, мы спрабавалі ўсе гэтыя гады, я не бачу просто магчымасці з лукашэнкаўскім рэжымам гаварыць. Я з ім гавару пра паляпшэнне, я не буду цытаваць, таму што ўжо не маю тут, это не этычна, так, але ААН спрабуе хаця бы змякчыць мову ў турмах, а ім Менск адказвае, да яны ўсе тэрарысты. Яны ўсе тэрарысты і ў выдатных умовах знаходзяцца. То бок, калі яны нават не гатовыя да мінімальнага дыялогу, нават за ААН, нават з камісарам па правах чалавека, вось, і калі гэта камісар, вось мы ім кажам, не, трэба спрабаваць, калі запрашаюць, трэба спрабаваць прыехаць і дабіцца вызвалення Беляцка, там, спынення інкамунікада. Але ён кажа, я спрабую, але гэта глухая сцяна, тыя, з кім я гавару з Менску. І гэта як размова з глухім. Тут калі мне забаліць, калі лукашэнкаўскаму рэжыму не забаліць дастаткова моцна, ён просто на гэтыя крокі не пойдзе. Ён так раскруціў гэты махавік рэпрэсіяў цяпер. Магчыма, ён баіцца нават змякчаць, спыняць гэтыя рэпрэсіі, таму што ён скажа сваім гэтым азаронкам турам. Это былі тэрарысты, а зараз мы іх выпускаем у турмах. Магчыма, гэта нейкі страх паказаць мяккасць, слабасць. І мы павінны данесці да лукашэнкаўскіх мазгоў і ягонага атачэння, што слабасць не ў тым, што ты вызваляеш людзей, а слабасць у тым, што ты трымаеш старых, маладых, хворых і мучаеш іх да смерці. Калі ўсё ж таки вось 4 гады размова ідзе пра тое, што ўзмацненне санкцыйнага ціску, давайте ўзмацнім ціск і гэтак далей, а маем тое, што маем на сённяшні дзень, і размовы пра тое, што ціск недастатковы, то гэта ўсё ж таки што азначае, што захад лічыць, што няма чым ціснуць, няма навошта ціснуць, ці што, ці просто няма магчымасцей болей ціснуць для ціска гэтага? Насамрэч, ёсць нашмат больш магчымасцяў для ціску, у першую чаргу супраць Расіі. Цяпер вельмі важны ціск на Расію. Будзе слабая Расія, будзе слабы Лукашенко. Але нават тут многія інструменты недавыкарыстаныя. І ў санкцыйнай палітыцы ў тым ліку. Па-першае, ёсць эканамічныя інтарэсы. І многія краіны залежныя былі яшчэ да нядаўня, і ў тым ліку ад расійскіх вуглевадародаў, ад расійскіх паставак. І ёсць гэтае эканамічнае бізнес-лобі, якое заўжды будзе супраціўляцца. Па-другое, калі мы гаворым пра захад, это ж не адна структура, арганізацыя. Гэта больш за 45 дэмакратычных краінаў, якія у ОБСЕ, у Радзе Еўропы умоўна заўжды нас падтрымліваюць. Але ёсць заўжды галасы, якія, напрыклад, супраць ціску, у тым ліку еўрапейскім звязе, якія блякуюць рашэнне, альбо выключаюць са спісу санкцыйныя нейкія кампаніі ці нейкіх людзей, альбо, напрыклад, не могуць прыняць нейкі пакет дапамогі для Ўкраіны. І яна кажа, чаму захад такі павольны? Таму што захаду, у якого вельмі шмат галасоў, ім трэба таксама рабіць нейкія кампрамісы, каб дасягнуць кансэнсусу. І калі яны робяць тыя кампрамісы, вельмі шмат моцных інструментаў адпадаюць. І застаецца тое, на што ўсе гатовыя і згодныя. І гэта таксама прычына, чаму ціск недастатковы. Трэцяе, гэта прыярытэтнасць. І сказаць, што там Беларусь у топ-3 прыярытэтных тэмаў сёння не выпадае. Украіна зараз зноў у прыярытэце, і зараз зноў вярнулася гэтая ўвага да Украіны з боку еўрапейскага звязу. І мы бачым, зараз зноў рашучасць з'явілася, каб дзейнічаць моцна супраць Пуціна, і адпаведна супраць Лукашэнкі. Але нават Украіна не можа дабіцца ўсяго, што яна спрабуе дабіцца ў пляне ціску на Пуціна і прыцягнення рэжыму да адказнасці. Мы не можам, напрыклад, у ICC гэтую справу давесці, зараз яшчэ ёсць шанец, але дабіцца да адкрыцця справы. Але вы паглядзіце, што і Украіна спрабуе стартануць трыбунал, але таксама гэта вельмі цяжка, таму што шмат інтарэсаў, шмат юрыдычных складанасцяў. Сама сістэма міжнароднага права, яна
не можа ўлічыць усіх тых аспектаў, якіх цяпер апынуўся свет і апынулася Еўропа. І мы удзельнічаем у такой у новых невядомых водах. І тут міжнародная супольнасць выпрацоўвае новыя рашэнні, як рэагаваць, як адказваць. Нават па санкцыях ніколі не было такой сітуацыі, як цяпер. І многія санкцыйныя называюць санкцыйны рэжым. І вось гэты санкцыйны рэжым, які ёсць цяпер, ён выпрацоўваецца на хаду. Потому что ніхто раней, там 20-30 гадоў, калі, ў прынцыпе, эта палітыка выпрацоўвалася санкцыйная, ніхто не мог прадказаць, што менавіта такая сітуацыя, як цяпер адбываецца ў Еўропе, адбудзецца. Гляди, вот два комментария читаю. Сергей пишет: вы занимаетесь только сведением личных счетов и не мыслите стратегически. Чем больше санкций, тем сильнее зависимость от Путина, пишет Сергей. Виктор К. протягивая: вы сляпые, инструмент так, чым балючей вы робите Лукашенку, тым больш ён здае суверэнітэту. Не вырашаецца праблема Лукашэнкі без вырашэння праблемы Крамля, які нясе прагрозу суверэнітэту. Ну, про тое, что санкциями штурхаецца Беларусь у бок России, мы чуем и пачынаючы ад Зенона Пазняка и працягваючы тым же самым Иваном Краўцовым, который не так давно был у нас в эфире и таксама казаў про страту суверэнітэта Беларусі ўсё большую и большую, а мы своими дзеяннями, ну ось перш за ўсё, как бы безумоўна, лідеры дэмакратычных сілаў заклікамі да санкцый, санкцыйнага ціска штурхаюць і у бок Москвы і да страты суверэнітэту. Што тут вот з гэтым рабіць пытаннем? Першая прычына гэта тое, што робіць Лукашенко. Рэпрэсіі, тэрор 1300 палітвязняў, удзел Беларусі у вайне і там у тым ліку вываз украінскіх дзяцей, злачынствы, пастаўкі зброі. І калі б рэжым памяняў сваю палітыку, напрыклад, вызваліць зараз 1300 палітвязняў з турму, у тым ліку вядомых, это адразу зменіць палітыку з захаду, это магчыма зменшыць у тым ліку санкцыйны ціск на Беларусь. То бок першая прычына не ў тым, што санкцыі ўводзяцца і гэта штурхае, а ў тым, што Лукашенко робіць усё, каб гэтыя санкцыі ўводзіліся. І ён працягвае гэта рабіць. І Лукашенко выдатна разумее, што калі ён гэтую палітыку пачне мяняць, у яго ёсць прастора для манёвру. Ну, яму нішто не замінае вызваліць людзей, але ён чамусь трымае як асабістыя трафеі палітвязняў. І гэта паўплывае і дасць яму нейкую прастору для манёвру. Окей, але чаму ён гэта не робіць? Таму я ведаю гэты наратыў, маўляў, санкцыі штурхаюць. Не санкцыі штурхаюць, а рэжым сам себе штурхае ў Расію і апраўдвае гэта санкцыямі. А другое было пра што там Лукашенку там лічныя счёты. Я думаю, што вось гэтую там не зліць дзеда, вось гэтую тактыку мы ўжо чулі. Яна не працуе. Скласці просто лапкі, змірыцца, капітуляваць перад Лукашэнкамі, аддаць Беларусь вось на яму на водкуп, маўляў, вырашай. Я думаю, што ўсе тыя, хто і ў 2020 годзе пратэставалі, і ўсе, хто змагаюцца свабодную Беларусь, мы не гатовыя. Таму што я не лічу, што Лукашенко абараняе беларускі нацыянальны інтарэс. І я лічу, што для Беларусі Лукашенко нясе пагрозу. Лукашенко цяпер цягам апошніх месяцаў прадэманстраваў, што ён не збіраецца рабіць ніякага развароту, ён не збіраецца дээскаляваць рэпрэсіі. У яго, у тым ліку пасля візіта Кріса Сміта, была выдатная магчымасць прадэманстраваць добрую волю, але пакуль мы нічога гэтага не бачым. І гэты візіт да Пуціна, дзе ён выступаў прыніжаючы беларускі народ і Рэспубліку Беларусі, нашу дзяржаўнасць, вось просто паказвае, што служыць ён Пуціну, а не беларусам. Франак, ну я так разумею, что гэта калі мы казалі про тое, что ці адбываюцца нейкія ўсё ж таки камунікацыя с тым же самым Крысам Смітам, ці скажем прадстаўнікамі ЗША з нагоды перамоваў магчымых там ці контактаў с Мінскам, твой адказ по-ранейшаму, что да, пэўныя контакты і кансультацыі ёсць. Ёсць нон-стоп кансультацыі, і мы таксама кансультуемся і з Крысам Смітам, і з дзярждэпартаментам па гэтым пытанні. І кансультуемся таксама з іншымі дзяржавамі. І кансультуемся і з еўрапейскімі звязамі Великабрытаніі,
і міжнароднымі арганізацыямі, якія могуць паўплываць. Ну і таксама па лініі ААН вядзецца праца. Ну, месяц назад я быў больш аптымістычны, што нешта можа атрымацца, але бачу, што зараз ужо ну, рэжым адчуў, дзякуючы таму, што ідзе паслабленне ціску на Расею, ён адчуў в акно магчымасцяў для сябе зменшыць міжнародны ціск, не змяняючы нічога ўнутры краіны. І гэта будзе вялікая небяспека для Беларусі. І гэта небяспека замарожвання цяперашняга статусу кво. Наколькі гэта магчыма ўсё ж таки? Ну я разумею, што калі дойдзе да зняцця санкцый з Расіі там ці замарожвання санкцый, то гэта аўтаматычна і на Беларусь нейкім чынам вот гэтыя санкцыі, якія за ўдзел у вайне, яны таксама нейкім чынам паўплывае. Але ці ўсё ж таки сапраўды вось гэтая замарозка сітуацыі ў тым сэнсе, у тым стане, якая ёсць сёння, яно сёння рэальна магчыма? Заморозка чего? Ситуации? Да, ситуации с санкциями, с усім астатнім. Ну, калі будуць здымацца санкцыі супраць Расіі, это збольшага закране беларускі ВПК вызваліць рукі, беларускі банкаўскі сектор і вялікую частку дзяржаўных прадпрыемстваў, якія могуць пад гэтую размарозку трапіць. І нам тут вельмі важна, каб нават калі Злучаныя Штаты будуць змякчаць санкцыі, каб санкцыі еўрапейскія заставаліся. Таму што для Лукашэнкі менавіта еўрапейскія санкцыі найбольш балючыя. І гэта такая падстрахоўка, што не будзе азербайджанізацыі ці туркменізацыі Беларусі. І тут я разумею, што магчыма палітыка еўрапейская звязу з ЗША, яна пойдзе ў нейкі рассінхрон у пэўны момант. Магчыма, гэта непазбежна, але да этого трэба рыхтавацца. Але для нас зараз нашмат важней это захаваць еўрапейскія санкцыі. Просто зразумееце, што зняцце санкцыяў у дачыненні да Лукашэнкі, ягоных памагатых і дзяржаўных прадпрыемстваў ніякім чынам не гарантуе лібералізацыі і дэмакратызацыі Беларусі. А можа наадварот, адкласці тэму палітвязняў і іх вызвалення на святое ніколі. С аднаго боку прадстаўнікі офіса і аб'яднанага пераходнага кабінета, сустракаючыся з заходнімі партнёрамі, кажуць пра ўзмацненне ціску, пра тое, што не трэба ісці на нейкія паслабленні рэжыму. З іншага боку ездзяць іншыя групы, таксама якія прадстаўляюць беларускія дэмакратычныя сілы, і кажуць пра іншыя трэкі, пра неабходнасць мяняць стратэгію, пра тое, што трэба там ўсё ж таки спрабаваць дамаўляцца, пра вяртанне амбасадараў наўзамен за вызваленне палітвязняў, гэтак далей, гэтак далей. Не атрымліваецца, што з двумя рознымі абсалютна пасыламі прыходзяць прадстаўнікі дэмсілаў да адных і тых жа заходніх палітыкаў, і тыя па выніку ў нейкай разгубленасці і глядзяць і думаюць, што это за беларусы такія, незразумела, чаго яны хочуць. Не, я думаю, што у дэмакратычных сілаў ёсць адзіная цэльная пазіцыя, ёсць платформа 2025, ёсць стратэгія, якая прынятая была і кабінетам, і каардынацыйнай радай, і офісам, і ў прынцыпе пазіцыя цэласная, яна сістэмная, паслядоўная, і мы яе адстойваем. Тое, што ездзяць розныя эксперты там і там актывісты, яно заўжды было. Так, але ўсё роўна самая важная гэта цэнтральная лінія, гэта тая цэнтральная стратэгія, якая ідзе. Я не думаю, што тут вялікая пагроза ёсць. Конечно, кепска. Слухай, а што под гэтай стратэгіяй 2025, умоўна кажучы, вот Краўцоў падпісаўся і бабарыканцы, Кавалеўскі, які зараз вось разам з Гарбуновай і Хоміч ездзяць со сваім такі сама прабачаннем развіцця сітуацыі, яны падпісываліся под гэтай, яны падтрымліваюць гэтую стратэгію? Не, ну, розныя эксперты і актывісты і праваабаронцы ездзілі, заўжды будуць ездзіць, так, і у кожнага можа быць свой погляд на сітуацыю, свае каментары. Але мы гаворым пра стратэгію структураў, цэнтральных структураў, інстытуцыяў, якія прадстаўляюць дэмакратычныя сілы, там, дзе галасуюцца, там, дзе абмяркоўваюцца, дзе прымаюцца рашэнні. Яна не мяняецца. Ўсё роўна, ну, індывідуальныя галасы не будуць мець такога ўплыву, каб там памяняць нешта. Я не чуў нейкага там эфекту ці там нейкага ўплыву ад таго, што там кажа Іван Краўцоў там на інтэрв'ю там у Еўрарадыё, ці што там Ольга Гарбунова. У Ольгі Гарбуновай зразумелая лінія, так, яна за вызваленне палітвязняў
любым коштам, і гэта яе прыярытэт, і гэта ўсе разумеюць. І, ну, Тацяна Хоміч, якая таксама гаворыць як сестра Марыі Калеснікавай, яна падымае пытанне палітвязняў, важнасці іх вызвалення. Гэта добра, і гэта ўсе разумеюць. У іх такая праваабарончая лінія. Падняць гэта пытанне на парадак дня, падняць высока. Больш небяспечна, калі сюды дабаўляць кампанент, што давайте трэба вызваляць палітвязняў, але перш-наперш здыміце ўсе санкцыі і памяняйце палітыку. Гэта ўжо ідзе ў разрэз як бы з агульнай стратэгіі, і гэта ўжо небяспечна, небяспечны момант. Але я не скажу, што ёсць такая пагроза. Мне здаецца, што зараз, калі браць еўразвяз, калі браць асноўных саюзнікаў, Великабрытанію, Канаду і нават ЗША, зараз усе мы у адным чаўне, усе як бы падзяляюць наш погляд на сітуацыю, і я не бачу нейкіх сігналаў, што там нейкія кардынальныя змены ў дачыненні да Лукашэнкі будуць, ніхто ягоныя выбары не прызнае, як ягоную легітымнасць. Таму вызваляць палітычных вязняў трэба абмяркоўваць інструменты, як это вызваляць, але это не значыць, што трэба там капітуляваць перад Лукашэнкам і перагортваць старонку. Не дае спакою гадзіннік твой нашим слухачам і гледачам, шмат каментароў з рознай нагоды, там, маўляў, было пісалі, а ці можа Франак сам заданаціць і сам у сябе выкупіць гэты гадзіннік. Але вот табе словы падтрымкі ад дарогі, блогера нашага любімага. Франак, не аддавай гадзіннік, гэта ж падарунак, не ідзі на паваду у гэтых нью-бальшавікоў, якія цябе дзяўбуць. Ну вось так, не, ну Франак ужо вырашыў, ужо допіс ёсць, ужо аб'яўлены аукцыён, так што дарога ўжо неяк паварочваць назад ніхто не будзе, ўсё ж такі справа мусіць быць заведзеная до конца. Так, ці прэзентуюць партнёрам праект пашпарту, пытаецца Вожык Патрыёт. Як рэагуюць? Мабыць, ускосны эфект нейкі ёсць. Ну, увогуле, да, цікава ўсё ж такі, што там на сёння з пашпартам? Ну, зараз ідзе там працэс фіналізацыі дакументацыі. Таксама мы вялі размовы з некалькімі дзяржавамі, у тым ліку паедзем у красавіку, будзе некалькі візітаў. Размаўлялі з Еўракамісіяй, размаўлялі з заходнееўрапейскімі краінамі, дзе пашпарт найбольш патрэбны. Ну, з Літвой і Польшчай ёсць разуменне супольнае, што гэта не прыярытэт, таму што ёсць рашэнне, гэта пашпарты замежніка, якія выдаюцца, і мы спрабуем зрабіць фокус на тыя краіны, дзе няма вырашэння юрыдычнага, як пашпарт замежніка, напрыклад, альбо дзе людзі не атрымліваюць гэты пашпарт замежніка. Ну, ўсё падрыхтавана для выдачы. Я думаю, што я даведаюся, напрыклад, калі, я думаю, што это ўжо бліжэйшы час. Я думаю, што мы зрушымся з месца. Магчыма, выдаваць, паглядзім, дзе можна яшчэ выдаваць, друкаваць пашпарты, калі не ў Літве. Але, ну, у прынцыпе, ўсё тое, што зроблена, яно ўжо гатова, і дакументальная, і юрыдычная дакументацыя гатовая. З ААНам таксама вядзем размовы. У кастрычніку будзе у ІКАО, якая займаецца дакументамі міжнароднымі, будзе таксама паседжанне групы, ці мы это будзем падымаць гэтае пытанне. З еўрапейскімі дзяржавамі мы дамовіліся так, што для часткі краін, дзе ёсць пашпарты замежніка, мы будзем у першую чаргу прасоўвацца па гэтым трэку, ну і менавіта змагацца за пашырэнне практыкі выдачы доўгатэрміновых пашпартоў замежніка. А ў тых краінах, дзе гэта няма, будзем спрабаваць легалізаваць наш пашпарт. Франак, давай, можа быць, яшчэ две тэмы коротко закранем. Першая, безумоўна, звязаная з ЗША. Яшчэ да таго, як прайшла інаўгурацыя Трампа, але ўжо было вядома, што ён будзе прэзідэнтам, мы абмяркоўвалі тэму, ці ёсць у дэмсілаў нейкія кантакты з новай адміністрацыяй, з камандай Трампа, можа быць, з ім самім, і былі там пэўныя такія, ну, пазітыўныя, ці там такія ружовыя так думкі пра тое, як наладзяцца контакты с новой адміністрацыяй. Што на сёння? У якой сітуацыі? Чаго чакаць ад ЗША контактаў з імі? Ці будзе стратэгічны дыялог? І ўвогуле усе тыя рашэнні, якія прымае Трамп, уплываюць на нашу дэмакратычную супольнасць? Мы плануем візіт у Злучаныя Штаты Амерыкі прыкладна
у траўні, у пачатку траўня. І я думаю, што да гэтага візіту яшчэ належыць зрабіць шмат падрыхтоўкі і прагаварыць таксама будучыню стратэгічнага дыялогу. Пакуль мы атрымалі запэўніванне, што ён працягнецца, але ёсць складанасць тым, што стратэгічны дыялог у вялікай ступені абмяркоўваў, напрыклад, як працаваць там у падтрымку незалежных медыяў, як працаваць па аккаунтабіліці. Але зараз, калі, напрыклад, праца USAID замарожаная, то што мы тады будзем абмяркоўваць на стратэгічным дыялогу, так, якія напрамкі супрацы. І тут як бы новыя складанасці, нам трэба проста перафармуляваць. Калі як бы Злучаныя Штаты Амерыкі зараз не аказваюць дапамогі гуманітарнай там ці дапамогі грамадзянскай супольнасці Беларусі, то як мы бачым гэтую супрацу. І мы свае прапановы ўжо падрыхтавалі, іх накіравалі, і з іхняга боку таксама чакаем бачання прапановаў. Я думаю, што тут у першую чаргу это ўзаемадзеянне ў міжнародных арганізацыях, гэта падтрымка ЗША, менавіта ў пытанні вызвалення палітвязняў. Я думаю, што это самае важнае, тым больш бы ёсць ужо нейкі там практычны поспех у вызвалення некалькіх чалавек. Это тое, на што мы разлічваем. Ёсць добрыя даверлівыя адносіны з многімі людзьмі у Кангрэсе ЗША, у тым ліку з рэспубліканскай партыі. І сустракаліся з кіраўніком камітэту, там і Брайанам Мастам, і з Джимом Грішам, і з Вілсанам, і з многімі іншымі. Ёсць добрыя кантакты ў дзяржаўным дэпартаменце. Я просто думаю, што трэба яшчэ пачакаць некалькі месяцаў, калі трошкі ўсё усталюецца у самім амерыканскім урадзе. Таму што зараз яшчэ працягваецца гэты тэрмін транзіту. Прэзідэнт Трамп, ён усталёўвае, там робіць прызначэнне, нейкія дэпартаменты закрывае, нейкія дэпартаменты адкрывае. Яшчэ цалкам не устаканілася вот эта новая сістэма, як будзе працаваць новы ўрад ЗША. І, может быть, праз 1,5-2 месяца будзе больш яснасці. І тады мы зразумеем, дзе ў якіх напрамках можам больш актыўна супрацоўнічаць. Хацелася б брытанскі аспект закрануць, бо там створаная была, я цытую, усепартыйная група за свабоду і дэмакратыю ў Беларусі. Якія гэта адкрывае магчымасці перад дэмсіламі, што это дае ўвогуле? Ну, вось зараз у гэтай хвіліны адбываецца стратэгічныя кансультацыі. Это аналаг стратэгічнага дыялогу, які ёсць з ЗША, які ёсць з еўрапейскім звязам ці кантактная група з Радай Еўропы. Ён працуе па 3 трэках. Першы — это палітычныя грамадзянскія правы, другое — гэта медыа і дыяспара і культура і ідэнтычнасць. І там удзел бяруць як прадстаўнікі палітычных структур, так і прадстаўнікі грамадзянскай супольнасці. Я думаю, што трошкі пазней сёння можна будзе пачуць з Лондона вынікі гэтых кансультацыяў. І там менавіта абмяркоўваюцца план супрацы, супольныя праграмы, праекты, што можна рэалізаваць разам з брытанскім урадам. А учора была аб'яўлена новая усепартыйная група, куды ўвайшлі, калі не памыляюся, больш за 20 лордаў і парламентароў брытанскіх. Гэта больш, чым было, напэўна, разы 2 больш, чым было ў папярэдняй групе з мінулым складам парламенту. Выбралі новага старшыньку. Гэта Венді Мортон, якая была міністркай па Еўропе, а цяпер ценявы міністр па замежных справах брытанскага парламенту. У цэлым Брытанія так актыўна зацікаўленая ў супрацы. Брытанцы актыўна падтрымліваюць незалежныя медыі. І мы зараз якраз працуем у асноўным з Лондонам, з Брусэлем, са Стокгольмам, менавіта па вырашэнні праблемы фінансавання беларускіх медыяў. Таму што для многіх медыаарганізацыяў гэта з'явіліся вялікія праблемы з скарачэннем амерыканскай падтрымкі. І мы зараз шукаем магчымасці, каб асобныя ўрады і міжнародныя арганізацыі падтрымалі ў гэтым годзе працу незалежных медыяў, блогераў, арганізацыяў праваабарончай грамадзянскай супольнасці. І, магчыма, Брытанія будзе больш актыўнай у гэтым. Ну і на завяршэнне, на 25 сакавіка Лукашенко прызначыў сваю так званую інаўгурацыю.
і ну ўжо чуваць словы про тое что мы можем яе не прызнаваць что ніякай легітымнасці яна Лукашенко не надае і гэтак далей але тым не менш сітуацыя троху мяняецца і ці пасля вось гэтай працэдуры прызнаем мы яе ці не ці варта по-ранейшаму там з Тихановскай быць ну там ці называцца там альбо абранай прэзідэнткай альбо прэзідэнткай электам альбо лідаркай дэмакратычных сілаў можа ўсё ж таки сітуацыя мяняецца і трэба неяк по-іншаму ўжо і сябе прадстаўляць і сябе падаваць і ўвогуле некае вот перафарматаванне дэмсілаў зрабіць. Не, я думаю, что для там падтрымки дэмакратычнага руху незалежных медыяў грамадзянскай супольнасці гэта інаўгурацыя нічога не мяняе таксама як і для прызнання непрызнання Лукашэнкі усе краіны заходнія дэмакратычныя заявілі аб непрызнанні лукашэнкаўскіх выбараў і парламентары і ўрады і нічога гэтыя выбары без выбары ў студзені Лукашэнку не далі ён праваліўся з імі і гэта ягоная спецаперацыя па перагортванні старонкі таксама правалілася. Што казаць пра саму дату прызначэння, гэта, вядома, падарунак, я думаю, всім нам. Многія кажуць, што вось гэта такі негатыўны момант 25 сакавіка, што ён пераб'е павестку. А я думаю, што якраз тут ён вот пляцецца ў хвасце. Тое, што вот ён спрабуе прымазацца, ось, але яму не ўдасся перабіць павестку і вельмі добра што ў гэты дзень мы адзначаем дзень волі у гэты дзень пройдуць акцыі па ўсім свеце і гэта будзе добрая нагода яшчэ раз дэмакратычным краінам заявіць аб незаконнасці Лукашэнкі і выставіць патрабаванне вызвалення палітвязняў і яшчэ раз сказаць пра тое што Беларусь это еўрапейская незалежная дзяржава якая заслугоўвае на свабоду і дэмакратыю таму якраз тут я думаю ён прагадаў і тыя хто прызначалі там у лукашэнкаўскім атачэнні на 25 сакавіка яны зрабілі вялікую памылку і мы скарыстаемся гэтай памылкай каб вярнуць увагу і фокус да Беларусі. Ці будзе нейкая справаздача ад каардынацыйнай рады па іх дзейнасці чамусьці пытаюцца у Франака Вячоркі а ці будзе справаздача па дзейнасці офіса там ці ўсіх астатніх калі пабачым? Ну, мы ж справаздачы робім. Мы робім вялікія справаздачы штогадовыя да 9 жніўня. У нас адлік ідзе менавіта ад гэтай даты. І офіс, і кабінет. Каардынацыйная рада, я тут сказаць за іх не магу. Але яны праводзяць слуханні, яны прымаюць рашэнні, там ідуць гарачыя дыскусіі таксама. Калі казаць пра офіс, то мы кожны тыдзень публікуем справаздачу па працы, вы можете знайсці яе на сайце, можна падпісацца на рассылку офіса, дзе апісваем, чым займалася Тихановская, чым займаўся офіс, што карыснага мы зрабілі для беларусаў. Ну і аб'яднаны пераходны кабінет таксама працуе. Зараз у нас асноўны фокус гэта 25 сакавіка. А потым мы збіраемся зрабіць, дарэчы, вялікае мерапрыемства у красавіку ў траўні з беларускай дыяспорай. Такую традыцыйную канферэнцыю беларускай дыяспоры, хутчэй это будзе травень. І запрашаем далучыцца, рыхтуем вялікі кангрэс па палітвязнях у Празе, таксама ўжо традыцыйны. І працуем над тым, каб вярнуць Беларусь у фокус і вот эту тэму палітвязняў, каб не даць яе лукашэнкаўскаму рэжыму размазаць сярод усіх іншых, таму што яны спрабуюць усяляк гэтую тэму адкласці, адгаварыць, загаварыць зубы. Вось мы павінны кожны дзень пра гэта нагадваць, і вот гэтыя візіты, якія цяпер робіць Тихановская і дэмакратычная сіла маюць вялікае значэнне. Дзякуй вялікі. От цікавы каментар. Чаму за некаторыя пытанні з метра Лукашука хочацца яго пабіць? Ну вось бачыце, але я перакананы, што знойдуцца тыя людзі, якія па выніку скажуць, што не было такіх вострых сапраўды пытанняў Франаку, не прагучала нічога, быў нейкі лагодны эфір і увогуле купленыя усе офісам і Вячоркам персанальна. Дзякуй, тым не менш, дзякуй вялікі Франак. Я нагадаю ўсім, што з намі в эфіры быў першы дарадца Святланы Тихановскай Франак Вячорка. Зміцер Лукашук працаваў для вас у эфіры. Слухайце, глядзіце, дзякуй усім за увагу.
Ну і на завершэнне я хацеў бы нагадаць усім, безумоўна, каб сачыць за усімі актуальнымі навінамі, падзеямі, графікамі, візітамі, мерапрыемствамі, калі ласка, подписывайтеся на сацыяльныя сеткі як офіса Светланы Тихановскай, так і аб'яднанага пераходнага кабінета. Там ёсць усё, калі для вас гэта небяспечна, чытайце без подпіски, але чытайце, каб быць у курсе. Ну і безумоўна, подписывайтеся на YouTube канал Еврорадио, ставьте свои подобайки, натискайте на звоночек, каб не пропустить наши наступные стримы и эфиры. Ну и расширывайте, калі для вас гэта бяспечна. Стрымінговая платформа Беларусь Tomorrow, таксама про яе нагадываю, там ёсць усе наши стрымы і таксама відэапрадукцыя наших партнёраў. Дзякуй вялікі усім, да сустрэчы, жыве Беларусь. Жыве.